Постанова без палітыкі. Польшча адкрые ў панядзелак 2 пераходы на мяжы з Беларуссю. Шкода для здароўя замест карысці. У Беларусі выявілі небяспечныя бады з Расіі. Маем 2 з'явіцца трэці. На атамнай электрастанцыі ў Астраўцы пабудуюць чарговы энергаблок. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Гэта аб'ектыў Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне і прашу паставіць лайк пад трансляцыяй, дбаючы пра ўласную бяспеку. Міністэрства ўнутраных справаў і адміністравання Польшчы апублікавала праект пастановы пра адкрыццё з панядзелка пераходаў на мяжы з Беларуссю, Баброўнікі-Бераставіца і Кузніца-Брузгі. Праект яшчэ мусіць разгледзець іншыя ведомствы і падпісаць прэм'ер-міністр. Дональд Туск адкрыццё пацвердзіў і падкрэсліў, што яно не звязанае з палітычнымі перамовамі з Менскам. Ірына Дарафійчук. Прымежны бізнес цярпіць ад закрытай мяжы, а рызыка нелегальнага мінання зведзеная да абсалютнага мінімуму праз увядзенне рэальных бар'ераў. Таму Польшча адкрывае 2 пераходы, патлумачыў прэм'ер. Мы ўклалі ў мяжу шмат сілаў і сродкаў, штодзённая служба жаўнераў, памежнікаў і паліцыі. Дзякуючы гэтаму мяжа сапраўды стала бяспечнай, нягледзячы на акалічнасці. Менавіта таму я, параіўшыся з мясцовымі ўладамі і прадпрыемствамі Падляшша, вырашыў адкрыць гэтыя памежныя пераходы. Пракаментавала Белсату будучае адкрыццё і Міністэрства ўнутраных справаў Польшчы. Пабудаваная намі загарода насамрэч найлепш ахоўваецца і ёсць самаю бяспечную мяжой у Еўропе. Спробаў нелегальнага пераходу з боку Беларусі мы фіксуем усё менш і менш з году ў год. Таму была прынятая такая пастанова. Вядома, што мы ўвесь час будзем маніторыць пытанні, звязаныя з бяспекай і са спробамі нелегальнага пераходу. На сённяшні момант на беларуска-польскай мяжы працуюць толькі 2 пункты пропуску – Казловічы для грузавога транспарту і Берасці для пасажырскага. Пераход Кузніца-Брузгі палякі закрылі ў 2021, рэагуючы на міграцыйны крызіс. А ў 2023 у адказ на зняволенне Анджэя Пачобута закрыўся пераход Бераставіца-Баброўнікі. Они предлагают нам, как-то вы сказали фамилию эту? Почебут. Почебут или Почобут, да. Или Почобут. Обменять на какой-то кусок границы. На Бобровнике, что там вот этот пункт пропуска. У канцы кастрычніка Дональд Туск ужо абвяшчаў пра намер адкрыць 2 памежныя пераходы. Аднак гэтае рашэнне адклалі, абвясціўшы салідарнасць з Літвою. Там мяжу з Беларуссю закрылі цалкам да канца лістапада праз кантрабанду цыгарэтаў медыазондамі, якія перашкаджалі працы аэрапортаў. Цяпер пункт пропуску Кузніца-Брузгі плануюць адкрыць для пасажырскага руху, але без аўтобусаў. На пераходзе Баброўнікі-Бераставіца дазволяць увесь пасажырскі рух, а таксама праезд цяжкавікоў, зарэгістраваных у краінах Еўразвязу і Швейцарыі. У Польшчы пакуль што няма вызначанай дакладнай пазіцыі, пры тым, што яны бачаць як пазітыўны крок адкрыццё гэтых пераходаў. Яны хочуць атрымаць нейкія канкрэтныя крокі пазітыўнага характару з боку беларускіх уладаў, а яны непэўныя. І таму і пазіцыя Польшчы такая, как бы, то непэўная. За дзень да публікацыі пастановы польскага міністэрства ўнутраных справаў адкрыць пункты пропуску дзяржаўнае выданне «Беларусь сегодня» апублікавала інтэрв'ю з Анжэлікаю Борыс. У размове акцэнтуецца ўвага на тым, што ад закрыцця межаў, маўляў, цярпяць звычайныя людзі, а ў Беларусі не прыцісняюць палякаў. Тут у Польшчы гэта нікога не падмане. Яны даволі добра ведаюць гэтую сітуацыю і, канешне, разумеюць, з чым звязаныя такія выказванні і ў якой сітуацыі знаходзяцца Анжэліка Борыс і палякі ў Беларусі. І таму такія словы самі па сабе наўпрост не могуць паўплываць на палітыку польскага боку. Высілкі ж па вызваленні Пачобута ды іншых палякаў, зняволеных у Беларусі, вынікаў не даюць, канстатаваў Дональд Туск. Пры гэтым асоба Анджэя Пачобута застаецца ў фокусе ўвагі польскіх уладаў. На гэтым тыдні з нагоды Дня незалежнасці прэзідэнт краіны Караль Наўроцкі завочна ўганараваў палітзняволенага журналіста найвышэйшай дзяржаўнай узнагародай краіны – ордэнам Белага Арла. Order zostanie wręczony w najbliższym możliwym terminie. Ірына Дарафійчук, Белсат. Афіцыйны Менск прапанаваў Літве правесці раунд тэхнічных перамоваў, каб урэгуляваць памежныя пытанні. Дарацца прэм'ер-міністркі Літвы Ігнас Дабравольскас паведаміў журналістам, што літоўскі бок гатовы абмеркаваць сітуацыю раней, аднак у Беларусі з гэтым не пагадзіліся.
Вильня подтвердила, что взаимодействие памежных службаў не спыняется. Напружанность на мяжы захоўваецца пасля пастановы Литвы закрыть пропускные пункты до конца листопада у сувязі с паветранай контрабандой тытуню с территории Беларуси. У адказ Менск перестал пропускать литовские цяжкавікі и отправил их на платные стоянки. Теперь у Беларуси заблоковано больше за 1400 литовских фураў. У Польшчы змянілі санкцыйны статус беларускага бізнэсоўца Александра Машэнскага і адмянілі забарону на ўезд у краіну. Міністэрства ўнутраных справаў выключыла яго са спісу непажаданых асобаў яшчэ ў траўні. Але стала вядома пра гэта толькі цяпер. Пастанову патлумачылі тым, што ў бізнэсоўца і ягоных родных ёсць грамадзянства Кіпру. Пры гэтым фінансавыя санкцыі, замарожванне актываў і забарона на ўдзел у дзяржаўных закупах у Польшчы застаюцца без зменаў. Нагадаю, нацыянальныя санкцыі супраць Машэнскага былі ўведзеныя Варшавай сёлета ў ліпені. Яму забаронена атрымліваць любыя фінансавыя і эканамічныя рэсурсы ў Польшчы як наўпрост, так і праз пасярэднікаў. У Киеве адбываецца другая частка украінска-беларускага форуму Астрозскіх з удзелам палітыкаў і дыпламатаў. Яна прысвечаная будучай супрацы, бяспецы ў рэгіёне і ролі беларусаў у аднаўленні пасляваеннай Украіны. Форум арганізуюць вядучыя аналітычныя і грамадскія цэнтры пры падтрыманні еўрапейскіх фондаў. Падрабязней апавядзе галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Вітаю, Наста, вітаю, шановне господарство. Добрый вечер з Киеву. Сённяшняя ноч была вельмі гарачая. Вы, напэўна, ведаеце, чулі пра масаваны расійскі абстрэл украінскай сталіцы. Беларуская дэлегацыя, якая прыехала на гэты форум, уночыла ў гатэлі. Я разам з імі. Мы былі ў бамбасховішчы, што дадало пэўнай драматургіі, таксама пачатку палітычнай часткі 4-га Астрожскага форума, якая сёння распачалася акурат ва ўкраінскай сталіцы. Што важна, гэтая пляцоўка сапраўды стала месцам дыялогу, месцам спрэчак, месцам вельмі эмацыйных выступаў і месцам аб'яднання і той камунікацыі, якой вельмі не хапае паміж беларусамі і украінцамі. Што я заўважаю, бо я на гэтым форуме ўжо ў 3-й раз, што вакол гэтых сустрэчаў ужо збудавалася пэўнае кам'юніці, людзі, якія дбаюць пра тое, каб беларуска-украінскія справы, нягледзячы на все геапалітычныя складанасці, рухаліся наперад. І таму вялікая падзяка арганізатарам, які упарта рухаюць наперад гэтае пытанне. Першая панель сённяшняя тычылася проверки реальности, так званый реалити-чек. Что мы на сённяшні дзень маем в беларуска-украінскіх стасунках і над чым трэба працаваць. Канешне ж, стасункі зараз трошачкі палепшыліся. Мы бачым пэўнае адкрыццё з боку украінскіх уладаў, але тым не менш асноўныя праблемы, якія мелі і маюць сцяжува беларусы ва ўкраіне, не вырашаюцца. Гэта праблемы легалізацыі, якія тычацца як цывільных асобаў, так і добраахвотнікаў ці ветэранаў вайны. Гэта праблемы з банкаўскімі рахункамі і гэтак далей. І сапраўды гэтых пытанняў багата. Абяцае гэтымі справамі займацца новапрызначаная прадстаўніца і дырэктар камісіі дэмакратычнай Беларусі тут у Киеве Святлана Шаціліна. З ёй мы паразмаўляем падчас нашага ўключэння ў студыі Белсат. Вось, вельмі важна было праслухаць меркаванне украінскага боку. Шмат у чым мы пагаджаемся, што ў нас адзіны вораг і мы мусім змагацца разам. Розніца бачання гэтага змагання. Украінцы і шмат якія народныя дэпутаты сёння на панелях па бяспецы казалі, што ёсць толькі адзіны шлях зрынуць дыктатара, гэта вайсковы шлях. Не заўсёды беларусы з імі пагаджаліся і выказвалі сваё меркаванне на гэты конт, але няма сумневу ў тым, што адзін аднаго мы мусім падтрымліваць. Так што на сённяшні дзень гэта ўсё з форума, але заставайцеся ў студыі Белсат, мы працягнем гэтую тэму. З Киева з падрабязнасцямі Аліна Коўшык, дзякуем.
Гісторыя, якая амаль тыдзень прыцягвала ўвагу і давала надзею на шчаслівае завяршэнне. Хэпі-энду, на жаль, не здарылася. Паводле факту гібелі Максіма Зяньковіча, цела якога знайшлі ўчора ў Бярэзінскім раёне, следчы камітэт вядзе правяранне. Прычынай гібелі назвалі утапленне. Ірына Юр'ева. Паводле следчых, цялесных пашкоджанняў, што сведчылі б пра гвалтоўны характар смерці Максіма Зяньковіча, не выяўлена. Прычыну ж смерці 14-гадовага хлопца вызначылі судовыя эксперты. По результатам оперативно проведенной судебно-медицинской экспертизы установлено, что причиной смерти явилась асфиксия вследствие закрытия дыхательных путей водой при утоплении. Пра знікненне хлопчыка стала вядома яшчэ 8 лістапада. У той дзень, каля 10 гадзіны раніцы, ён з'ехаў на ровары з вёскі Карбаўское ў Бярэзінскім раёне і не вярнуўся. Гэта вёска мужавых родных. Мы проста прыязджалі дапамагчы ім з гаспадаркай. Дах хацелі правіць. Маці хлопчыка распавядала дзяржаўным медыям, што сын добра арыентаваўся ў гэтай мясцовасці і заўсёды ездзіў роварам адным і тым жа маршрутам. Пры гэтым часта пытаў пра суседнюю вёску, Несцяроўку. Менавіта ў гэтым кірунку праз пару гадзінаў пасля знікнення Максіма спрабавалі знайсці суседзі, аднак безвынікова. Пасля гэтага пачалі арганізаваныя пошукавыя працы. 9 лістапада ў Беларусі абвясцілі аперацыю «Чырвоны шчыт». Такі адмысловы план захадаў уводзяць у крытычных выпадках знікнення людзей, асабліва дзяцей. На той момант у пошуках удзельнічалі больш за 5000 чалавек. У тым ліку працаўнікі міліцыі, ратавальнікі, вайскоўцы, чальцы пошукавага атраду «Анёл», мясцовыя жыхары і леснікі. Таксама далучыліся беларусы на эндура, матацыклах, квадрацыклах і джипах, якія прабіраліся ў цяжкадаступныя мясціны. Знание района, Оля. Ну и знание местности, потому что наша машина умеет ездить по болотам. Міліцыянеры выказвалі версіі, што падлетка маглі скрасці. Ён мог трапіць у ДТЗ або заблукаў і не можа паведаміць пра сябе. У тым, што Максім жывы, запэўніваў адзін з 3 экстрасэнсаў, да якіх людзі звярнуліся па дапамогу. Пры гэтым усе містыкі ўказвалі на вёску Хватаўка, паблізу Карбаўскога, і сцвярджалі, што побач з хлопчыкам ёсць вада, але сам ён не ў вадзе. Вообще это используется в органах внутренних дел часто. По загадочным преступлениям, да, по пропавшим без вести в том числе. И есть даже лица, которые привлекаются к этим мероприятиям постоянно. Аднак 13 лістапада, праз 5 дзён пасля знікнення Максіма Зяньковіча, ягонае цела знайшлі каля торфараспрацовак паблізу Несцяроўкі. У гэты дзень упершыню задзеялі авіяцыю МНС. У міліцыі раней адзначалі, што год яны атрымліваюць сотні паведамленняў пра зніклых дзяцей, аднак абсалютную большасць з іх хутка знаходзяць. Есть инструкция о поиске без вести пропавших лиц. Там алгоритм распространяется на взрослых и детей одинаково. Ну, конечно же, дети отличаются от взрослых, поскольку основная причина ухода детей из семьи – это конфликт с родителями. Поэтому вот эта версия отрабатывается изначально. Аднак лёс некаторых зніклых дзяцей невядомы дагэтуль. Сярод іх Максім Мархалюк. Пошукі 10гадовага хлопчыка ў Белавецкай пушчы на Гарадзеншчыне ў 2017 годзе называюць аднымі з самых маштабных у гісторыі краінаў СНД. У іх удзельнічалі больш за 4000 валанцёраў. Ірына Юр'ева, Белсат. – 80% беларусаў падтрымліваюць атамную энергетыку. Так мяркуе Лукашенко. І дадае, што пасля 2020 года прыхільнікаў паболела на 20%. Пра ўсенародную любоў да АЭС ён распавядаў на адмысловай нарадзе, дзе агучыў цэлы спіс таго, як пахарашэла краіна пры атамнай станцыі. І прадказальны вынік – пастанова будаваць чарговы, 3-й блок. Антон Бяздольны. Все строят, кто может. Прынятая пастанова будаваць 3-й энергаблок беларускай АЭС. Такія вынікі нарады да 5-годдзя атамнай станцыі, якую правёў сёння Александр Лукашенко. Ну и параллельно, конечно же, будет организована работа по исследованию площадок на территории Могилевской области. Большая частка сустрэчы была прысвечана дасягненням АЭС. Іх Лукашенко пералічыў шмат. Напрыклад, станцыя быццам бы выпрацавала ўжо 53 мільярды кілават-гадзін электрычнасці, дзякуючы чаму Беларусь цалкам адмовілася ад імпарту электраэнергіі.
53 мільярду кілават-гадзін – гэта ад пачатку працы станцыі. Ад імпарту мы адмовіліся яшчэ да пуску станцыі. Ужо ў 2018 годзе яго не было. І што важна, раней імпартавалі электраэнергію не таму, што ўласных магчымасцяў не хапала, а таму, што імпартная была таннейшая. Дзякуючы АЭС мы больш не можам набываць таннейшай, бо сваёй няма куды дзяваць. Акрамя таго, з дакладу Лукашэнкі вынікае, што Беларусь на 3-м месцы ў Еўропе паводле таннасці электраэнергіі. Ён, відаць, узяў за аснову рэйтынг расійскага прапагандысцкага рэсурсу РИА Новости. Там з намінальным коштам 1 кілавата нашая краіна сапраўды 3-я. А вось з колькасцю кілаватаў, якую можа купіць беларус на адзін заробак, мы толькі 19-е. Побач з Санкт-Петербургом стаіць амаль такая ж расійская АЭС, якая выдаткоўвае электраэнергію на такім же самым відзе паліва, але чамусьці ад яе электраэнергія для расійскіх спажыўцоў на некалькі дзесяткаў адсоткаў таннейшая за беларускую электраэнергію для беларусаў. Пры гэтым праблемаў з рэалізацыяй, са словаў усё таго ж Лукашэнкі, няма. Летась у краіне спажылі рэкордныя 43 мільярды кілават-гадзінаў. Адным з чыннікаў росту ўлады называюць пашырэнне электратранспарту. Лукашенко далічыў 44 тысячы электракараў і 3 гарады, якія цалкам перайшлі на электробусы. В сетях люди обижаются, стоят, особенно в часы пик, по 150 метров они пишут в очередях, чтобы на маршрутку втиснуться в эту маршрутку вонючую. Надо поставить, вплоть до того, что не только на двигателях внутреннего сгорания автобусы, но и электробусы поставить и пусть идут. Адным з абгрунтаванняў станцыі ўлады называлі перспектыўнасць жытла, дзе і цяпло, і гарачая вада прадукуюцца электрычнасцю. У Палацы Незалежнасці прагучаў лік 2 мільёны квадратных метраў такіх дамоў. Пры гэтым іх жыхары масава скардзяцца на шматлікія праблемы. Не спраўдзілася нават эканамічная выгада. Напрыклад, летась уласнікі трохпакаёвай кватэры ў гомельскім электрадоме плацілі за ацяпленне 70 рублёў, пры тым, што нагрэць памяшканне атрымлівалася максімальна да 20 градусаў. Все ідэі каштуюць такіх жа сродкаў, як каштуе сама беларуская АЭС. То бок ты патраціў 8 мільярдаў прыкладна на АЭС, і ты павінен выдаткоўваць яшчэ 8 мільярдаў, каб зрабіць патрабленне сэнсоўным, хаця б сэнсоўным, хаця бы ў нуль. Гэта ўсё стратныя праекты, і беларуская АЭС не была патрэбная беларускай энергасістэме. Першы энергаблок беларускай АЭС запусцілі 7 лістапада 2020 года. Праз 3 гады запрацаваў яшчэ адзін. Пры поўнай загрузцы станцыя закрывае 40% патрэбы краіны ў электрычнасці. Што праўда, некалькі разоў на год рэактары спыняюць, паводле версій уладаў, на планавыя рамонты. Паводле крыніцаў незалежных медыяў, у тым ліку праз тэхнічныя праблемы. Антон Бяздольны, Белсат. Гэта канцлагер. Так апісаў наваполацкую калонію нумар 1 былы палітычны зняволены. Ягоныя сведчанні сярод іншых у грамадскім расследаванні, што апублікаваў міжнародны камітэт расследавання катавання ў Беларусі. Дакумент сведчыць, што ў калоніі ў Наваполацку палітвязні складаюць каля траціны ўсіх асуджаных. Праект прааналізаваў умовы ўтрымання на падставе сведчанняў асуджаных, што адбывалі там пакаранне з лютага 2021 да студзеня гэтага года. Іх прымушалі да цяжкой шкоднай працы на хімічных і нафтавых вытворчасцях, аплацілі капейкі. Асобна апісаныя жорсткія умовы каранціну, практыка двайных пакаранняў і сістэмнае змяшчэнне ў штрафны ізалятар, дзе умовы прыраўноўваюцца да катаванняў. Праваабаронцы фіксуюць збіцці, псіхалагічны ціск і амаль поўную адсутнасць медычнай дапамогі. Зняволеным забараняюць нават акуляры і лячэнне зубоў. Такія ўмовы прыводзяць да зрываў, цяжкіх хваробаў і смерцяў, якія адміністрацыя калоніі часта выдае за натуральныя. Калонія нумар 1 у Наваполацку разлічаная на 1500 чалавек. Сярод іншых там зняволеная банкір Віктор Бабарыка, журналіст Анджэй Пачобут, стрыечны брат палітыка Паўла Латушкі Анатоль Латушка. Калегія Вярхоўнага суда пад кіраўніцтвам Ігара Любавіцкага пакінула без зменаў вырак журналісту Ігару Ільяшу. 4 гады калоніі ўзмоцненага рэжыму і штраф. Апеляцыйную скаргу адхілілі. Гэта к рашэннем Менскага гарадскога суда. Цяпер уступіла ў законную моц. У мяне, які назіраў у жывым, так бы мовіць, эфіры, за хадой крымінальнага працэсу ад пачатку і да выніку, так і засталося без адказу пытанне, ці супадае ў Беларусі законная сіла з сілаю асноўнага закону.
Ігора Ілляша затрымалі летась у кастрычніку за інтэрв'ю медыям, прызнаным рэжымам Лукашэнкі экстрэмісцкімі. Абвінавацілі паводле артыкула аб нібыта дыскрэдытацыі Беларусі і спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці за аналітычныя артыкулы. У апошнім слове журналіст сваёй віны не прызнаў. Ігор Ільяш, муж журналісткі Белсату Кацярыны Андрэевай, якой прысудзілі 8 гадоў і 3 месяцы калоніі паводле крымінальнай справы аб нібы дзяржаўнай здрадзе. Фонд «Байсол» не зафіксаваў істотнага зніжэння данатаў пасля абвінавачвання ў сузаснавальніка Андрэя Стрыжака ў харасменце. Ніякія праграмы і кірункі дапамогі за гэты час не закрылі. У кастрычніку выплаты палітвязням паводле праграмы фонду склалі 21 тысячу еўраў. У гэтым месяцы закрылі 16 збораў на 35 тысяч еўраў. Таксама грошы атрымалі 37 беларусаў, палітычных зняволеных, вызваленых у гэтым верасні. Фонд шукае кантакты астатніх грамадзянаў еўразвязу, каб прапанаваць такую выплату і ім. Адна жанчына, пацярпелая ад харасменту былога кіраўніка «Байсолу» Андрэя Стрыжака, звярнулася ў фонд па кампенсацыю. «Байсол» вылучыў сродкі на рэтрыт, а таксама працягвае прапаноўваць дапамогу іншым пацярпелым, псіхалагічнае падтрыманне і грашовую кампенсацыю. Фінансы на гэта плануюць браць з унутраных рэсурсаў «Байсолу», не закранаючы сродкаў для палітвязняў і ахвяраў палітычнага пераследу. Міністэрства аховы здароўя забараніла прадаваць у Беларусі БАДы з Расіі. Падстава ў тым, што яны маюць супервысокую канцэнтрацыю актыўнага рэчыва, а пазіцыянуюцца як харчовыя, а не як біялагічна актыўныя дадаткі. У чым розніца гэтых дадаткаў і як БАДы могуць нашкодзіць здароўю? Марыя Сысой. Моцныя валасы і пазногці, дагледжаная скура – вось чаго чакаюць ад біятыну, то бок вітаміну В7. Да нядаўняга часу ў Беларусі можна было набыць біятын расійскай кампаніі Steel Packaging. Аднак Мінздароўя звярнула ўвагу. Дадатак маркіруюць як харчовы, а дазаванне ў яго як у біялагічна актыўнага і перавышае максімальную дзённую норму ажно ў 33 разы. Гэта патэнцыйна небяспечна і ўводзіць людзей у зман, мяркуе айчыннае Міністэрства аховы здароўя. Таму ведамства часова забараняе продаж усёй прадукцыі гэтага вытворцы, пакуль не зарганізуе належнай сістэмы кантролю якасці і лабараторных даследаванняў. А што думае доктар? Харчовы дадатак ці тое ж самае, як біялагічна актыўныя дадаткі, практычна адно і тое ж. І лек – гэта розная сертыфікацыя. Найперш, харчовыя дадаткі – гэта проста не таксічна. Ніхто не правярае, напрыклад, стандарт утрымання менавіта такой заяўленай колькасці дзейнічага субстанцыі і так далей. Для лекаў проста больш строгія патрабаванні, больш складаная працэдура сертыфікацыі. Доктар Белавешкін упэўнены, атрымаць патрэбныя вітаміны, мінералы і кіслоты мы можам і мусім з ежы. Пагатоў, што ёсць ненулявая рызыка нечаканай пабочкі таксічнага паражэння печані. З кожным годам доля вось гэтых паражэнняў печані менавіта за камбінацыі розных дадаткаў і лекаў яна ўзрастае. І гэта даволі распаўсюджаная такая вось сітуацыя. І тут такая гісторыя, чым больш набор чалавек п'е, тым менш прадказальнае між імі ўзаемадзеянне. А акрамя таго, ўсё залежыць ад дозы. Што ўжо казаць пра якасць БАДаў. Дарэчы, толькі сёлета ў беларускага боку другі раз паўстаюць вялікія прэтэнзіі да расійскіх БАДаў. Летам сілавікі рапартавалі, што накрылі цэлую сетку кол-цэнтраў, дзе пажылых людзей 4 гады схілялі да куплі дарагіх суплементаў, якія насамрэч былі крухмалам. Сотрудниками нашего управления была получена информация о деятельности сети колл-центров, располагавшихся в городе Минске, в городе Борисове, Барановичах и Бобруйске, посредством которых гражданам осуществляли продажу пищевых продуктов под видом средств, обладающих высокоэффективными лечебными свойствами. Тады на прэс-канферэнцыі сілавікі расказалі пра звышпрыбыткі злачынцаў і пра 500 арыштаў. Аднак на дзіва сайт псеўдабадаў з Алтайскага краю ўсё яшчэ працуе ў Беларусі і нават прапануе навінкі. Гэтак жа на беларускай версіі Азону яшчэ можна замовіць БАДы, забароненыя для продажу. Дык прымаць ці не прымаць БАДы? Калі ёсць адчуванне, што трэба падтрымаць арганізм суплементамі, доктар Белавешкін раіць такі пратакол.
Праверыць, што з ежаю, спортам і сном не дапамагае, схадзіць да тэрапеўта і зірнуць аналізы крыві. І тады з доктарам падабраць лек і дозу. Марыя Сысой, Белсат. Падарунак ад Расіі. Так пазіцыянуюць рыхтаваны ў Гомелі помнік маршалу Ракасоўскаму. Аднак, як высветліла гомельскае інтэрнэт-выданне «Флагшток», за пастамент да скульптуры давядзецца заплаціць з мясцовага бюджэту больш за 200 000 рублёў. Пляцоўку каля фабрыкі 8 сакавіка ўжо рыхтуюць да ўсталявання манументу. Гарадское прадпрыемства «Гомель Рэмбуд» размясціла 2 тэндэрныя лоты на ўзвядзенне пастаменту і парадкаванне прылеглай тэрыторыі. Выгляд будучага пастаменту ў дакументацыі не апісаны. На чарцяжы паказаная толькі чатырохкутная аснова. Раней расійскі бок заяўляў, што помнік мусіць прыбыць у Гомель ужо з манументальнай асновай, аформленай пад брук Краснай плошчы, і будзе выглядаць як самастойны мастацкі элемент кампазіцыі з 2 сюжэтнымі рэльефамі. Нацыянальная футбольная зборная Беларусі ўсё ж паспее на двубой супраць каманды Даніі ў межах адборачнага турніру да чэмпіянату свету 2026. Паводле прэс-службы Асацыяцыі Беларуская федэрацыя футболу, аўтобус з футбалістамі зборнай прыбыў у варшаўскі аэрапорт каля 18 гадзіны менскага часу. У выніку спартоўцы правялі ў дарозе больш за сотні. Напярэдадні вечарам наша каманда адправілася ў Польшчу на загадзя замоўленым аўтобусе. Беларускую мяжу прайшлі хутка, а час перабывання на нейтральнай паласе і праходжання польскага кантролю заняў больш за 12 гадзінаў. Таму наша футбольная асацыяцыя тэрмінова змяніла час вылету чартарнага рэйсу Варшава-Капенгаген. Сёння вечарам у беларускай каманды запланаваная прэс-канферэнцыя і трэнаванне на стадыёне Паркен. Двубой Данія-Беларусь адбудзецца заўтра, пачатак ад 22:45 менскага часу. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа на Ютубе інструкцыя, як глядзець і чытаць Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Віталём Бавіным. Вітаю ўсіх, хто глядзіць наш жывы эфір. Ці адкрые Літва мяжу з Беларуссю услед за Польшаю, што стаіць за пастановай Варшавы ўзнавіць рух транспарту праз прапускныя пункты, што заставаліся закрытымі некалькі гадоў. Усё гэта ў нашай студыі абмеракуем ужо неўзабаве з Юрыем Дракахрустам. Запрашаем. І, канешне ж, мы для вас падрыхтавалі традыцыйную апытанку. Гаспадарства, сёння традыцыйна пытаемся ў сувязі з адкрыццём межаў з польскага боку. Ужо ў панядзелак польскі ўрад рыхтуецца акурат аднавіць працу 2 аўтадарожных прапускных пунктаў на мяжы з Беларуссю. Ну і калі ўсё пойдзе згодна з планам, гэта можа здарыцца вось ужо праз некалькі дзён, то бок 17 лістапада. Калі ласка, Настя, думаю, прадставіць гэтае пытанне. А мы акурат і пытаемся, калі гэта адбудзецца, то ці надоўга, і прапануем вам варыянты адказаў. Так, усё будзе ў парадку, гэта першы варыянт адказу. Другі, праз небяспеку хутка зачыняць. І яшчэ адзін варыянт адказу, да панядзелка могуць перадумаць. Калі ласка, берце ўдзел у нашым галасаванні. Галасаванне, нагадваю, ананімнае, а таму бяспечнае. Ну, а цяпер прапануем вам невялікі сюжэт пра планы польскага боку адкрыць гэтую мяжу, калі ласка. Паводле праекту будзе адноўлены рух праз памежныя пераходы Баброўнікі-Бераставіца і Кузніца-Брузгі. Менавіта пра магчымасць іх адкрыцця яшчэ ў канцы кастрычніка казаў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. У першую чаргу плануецца адкрыць пункт пропуску Баброўнікі-Бераставіца. Ён будзе дзеяць для пасажырскіх перавозак, у тым ліку для аўтобусаў. Для грузавога транспарту прадугледжаныя абмежаванні. Карыстацца гэтым пераходам змогуць толькі фуры, зарэгістраваныя ў
краінах-чальцах Еўразвязу, Еўрапейскай асацыяцыі свабоднага гандлю, дзяржавах-удзельніцах Еўрапейскай эканамічнай зоны, а таксама ў Швейцарыі. Гэты пункт пропуску не працуе з лютага 2023 года. Другі пераход Кузніца-Брузгі плануецца адкрыць для легкавога пасажырскага транспарту, але без аўтобуснага руху. Гэты пункт быў закрыты з ініцыятывы польскіх уладаў яшчэ ў лістападзе 2021 года. Афіцыйная Варшава тлумачыць, што плануе адкрыць 2 кантрольна-прапускныя пункты, каб аднавіць перамяшчэнне людзей і тавараў. Гэта адказ на чаканні польскага грамадства, у тым ліку вялікай групы прадпрымальнікаў і перавознікаў. Бізнес-супольнасць Польшы неаднаразова падкрэслівала, што адкрыццё пераходаў з Беларусю ў падляшскім ваяводстве мае вялікае значэнне для эканомікі ўсходніх рэгіёнаў краіны. Пакуль жа сітуацыя на мяжы застаецца напружанай, перад адзіным адкрытым для пасажырскага транспорту пунктам Берасце-Тэрэспаль сёння раніцу ў чарзе стаялі 2950 легкавікоў і 75 аўтобусаў. Паводле дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі, польскі бок за сотні прапусціў на сваю тэрыторыю толькі 30% легкавых аўтаў ад прапускной здольнасці гэтага КПП. Наш гость Юрый Дракахруст, палітычны аглядальнік радыё «Свабода» з намі на відэасувязі. Спадар Юрый, добрый вечар. Дзякуем, што далучыліся да эфіру. Добрый вечар. Вам и вашим глядачам. Прэм'ер Польшчы Дональд Туск заявіў, што гэтае рашэнне не звязанае з нейкімі палітычнымі перамовамі з Менскам і пры гэтым са шкадаваннем канстатаваў, што пакуль ніякія намаганні Польшчы па вызваленні Анджэя Пачобута і іншых палякаў пакуль не даюць выніку, то чаму тады вырашылі ўсё ж такі адкрыць гэтыя пераходы, на ваш погляд? Ну, ведаеце, я думаю, што перамовы все ж таки были. Я не думаю, что господар Туск такой бесшабашный политик, что может пойти на такую саступку, не ведаючи, что другі бок зробіць саступкі насустрач. Я думаю, что были перамовы. Они не абавязкова были афіцыйныя, але кіраўнік КДБ Беларусі Іван Тэртэль казаў про тое, что у нас есть контакты, у тым ліку і з польскімі спецслужбамі. Я думаю, што на ўзроўні спецслужбаў маглі узгадняць формулы, што хто што саступіць. Я практычна ўпэўнены, што это такія перамовы былі. Але гаспадар Туск, відаць, меў на ўвазе афіцыйныя перамовы. Ну так, афіцыйных перамоваў не было. А нейкія іншыя былі. Зрэшты, ён кажа таксама пра тое, што сёння Польша вельмі моцна ўмацавала сваю мяжу, і вось менавіта па гэтай прычыне і вырашылі гэтыя межы адчыніць. Давайте паслухаем, вернемся да размовы. Jest blisko 100% skuteczność zatrzymań. У нас амаль 100% паказнік затрымання тых, хто хоча незаконна прайсці польскую мяжу. Што робіць гэтую мяжу бяспечнай? Гэта сёння самая бяспечная мяжа ў Еўропе з найлепшай аховаю. Я ў гэтым перакананы. Мы ўклалі ў гэта шмат намаганняў, грошай, штодзённая служба жаўнераў, памежнікаў і паліцыі. Дзякуючы чаму тая мяжа па праўдзе насуперак абставінам стала бяспечную. І таму я пастанавіў, параіўшыся з мясцовымі уладамі і прадпрымальнікамі з Падляшша адкрыць гэтыя пункты пропуску. Na otwarcie tych przejść granicznych. На вашу думку, ці ўсё ж такі гэтае адкрыццё адбудзецца, ці можа штосьці гэтаму перашкодзіць? Бо, як памятаем, беларускі бок казаў пра тое, што не можа Польшча сама вырашаць. Менск таксама можа быць не зацікаўлены і можа выступіць супраць адкрыцця гэтых памежных пераходаў. Минск в этом зацікаўлены. Москва, хутчэй за ўсё, она не будзе перашкаджаць. Больш таго, Москва ў пэўным сэнсе зацікаўлена в такой формуле, што Літва працягвае закрыццё мяжы, не адкрывае мяжу, а Польша адкрывае. Атрымліваецца некае сутыкненне лбамі. Оно бы было яшчэ больш яскравым, калі б Польша адкрыла межы напрыканцы кастрычніка, як і меркавала.
А Літва менавіта тады і закрыла. Ну тады это сутыкненне было вельмі таким выразным. Зараз оно будзе менш выразным, но тым не менш оно все равно будзе, так что Москва в этом абсолютно зацікаўленая. Вось что тычыцца нейкіх іншых, так бы мовіць, там рук Вашингтона там ці каго заокеанска. Ну я бы сказаў, што ўвогуле вот это рашэнне Польшы, агучанае яшчэ ў кастрычніку, это ў пэўным сэнсе ход, крок у рэчышчы той палітыкі адносна Беларусі, якую праводзіць Трамп. Ну, это не такой дыалог, як у Трампа, гэта не лісты, не твіты с выразамі глыбока паважаны прэзідэнт Беларусі на адрас Лукашэнкі. Такого нема, но это крок. Гадамі стаялі гэтыя пункты пропуску закрытымі, а зараз іх адкрываюць. Ну, гледзячы па ўсім, відавочна, я думаю, як мінімум в обмен на вызвалення некаторых палітвязняў. Прынамсі, про это гаворыцца прямым тэкстам Анджэя Пачобута, у першую чаргу Анджэя Пачобута, ну і відаць таксама ксенза Гавела, затрыманага за шпіянаж, але ў першую чаргу Пачобуту. Я бы не выключаў, што Пачобут выйдзе альбо да панядзелка, альбо хуткім часе праз пару дзён. Я магу памыліцца, зразумела, любы можа памыліцца, но я бы вот як бы шмат паставіў на тое, што такое адбудзецца. Пры гэтым на фоне рашэння Польшы адкрыць гэтыя памежныя пераходы, дарацца прэм'ер-міністра Літвы заявіў, што Менск прапанаваў адкласці ажно да наступнага аўторка вось гэтыя тэхнічныя перамовы з Вільні аб вяртанні ў Літву грузавікоў, якія засталіся ў Беларусі. Чаму, спадар Юрый, на ваш погляд, чаму Менск зацікаўлены ў тым, каб пакуль што адкласці гэтыя перамовы, якія так хацелася правесці Максіму Рыжанкову? Хацелася правесці іншыя перамовы. Максіму Рыжанкову хацелася правесці палітычныя перамовы, а Вільня не хоча размаўляць на палітычным узроўні. А Менск не хоча размаўляць толькі на тэхнічным узроўні, ці вот так вот адцягвае. Ён кажа, што ну калі вы як бы не прызнаёце нас уладай, то як бы нашы эксперты, это таксама падначаленыя нашы ўлады, і пытанне палітычнае эксперты не вырашаюць. І калі Літва звярнулася да памежнай заставы адкрыць мяжу, ну па шчырасці для нашых фураў, ну я па шчырасці не ведаю, на што яны разлічваюць. Ну так як бы не робіцца. І в этом сэнсе ну так Менск маневруе, але я думаю, гэтыя манеўры Менску тлумачацца тым, што яны чакаюць Коўла. Яны чакаюць Коўла, на мой погляд. То бок і Менск, і Вільня менавіта чакаюць амерыканскай дэлегацыі і перамоваў, безумоўна, з Александром Лукашэнкам. І адначасова з тым Вільня ўвесь час цягам гэтага тыдня карэктавала сваю пазіцыю наконт гэтых перамоў. То яны маюць адбыцца, то яны не маюць сэнс. І тут вельмі важна тое, што міністр замежных справаў Літвы увесь час адгаворвае ўрад сваёй краіны праводзіць такія перамовы. Больш за тое, ён спадзяецца, што Еўразвяз на наступным тыдні ухваліць новыя санкцыі для Менска. І на ваш погляд, як вось калі гэтае рашэнне будзе прынятае ў адносінах да афіцыйнага Менску ў Брусэлі, паўплывае на ход гэтых перамоваў, ці гэта яшчэ больш не наколіць гэтую сітуацыю з закрыццём літоўска-беларускай мяжы? А я не упэўнены, што такое рашэнне будзе прынятае. Па-першае, пачнем з этого. Мы з вами бачым, якая дынаміка сітуацыі. Літва просіць Еўразвяз узмацніць санкцыі, а Злучаныя Штаты таксама, дарэчы, саюзнік Літвы і хіба не самы моцны ваенны саюзнік Літвы, вайсковы саюзнік, здымае санкцыі, змягчае санкцыі. І это вельмі складаная гульня. І як бы абсалютна невідавочна, што весь Захад стане на бок Літвы. І, дарэчы, вот тое, што Польша
адклала сваё рашэнне на 2 тыдні, і праз 2 тыдні все ж таки як бы гэтае рашэнне прымае, я так разумею, што разлік быў такі. Літоўцы ввялі эту меру, закрылі мяжу, і, магчыма, чакалі, што за 2 тыдні яны перамогуць. Ну, і палякі казалі, што, ну, окей, можа, вы пераможаце за 2 тыдні, тогда мы, можа, і не будем вводить это рашэнне. Они не перамаглі. Ну, і палякі тогда сказалі, ну, так. Мы рашэнне прынялі. Калі б сітуацыя кардынальна змянілася на карысць Літвы, ну, окей, мы маглі б і далей его не вводзіць, а калі вы не выйгралі, то... Так акурат сёння у Дрысканенкаях меліся сустракацца намеснікі міністраў краінаў Балтыі і Польшы, каб абмеркаваць далейшыя дзеянні. То бок увесь час і Польша, і Літва з Латвіяй падкрэсліваюць, што яны каардынуюць свае дзеянні што датычна мяжы з Беларуссю. То азначаецца у гэтым выпадку, гаспадар Юрый, калі глядзець на гэтую сітуацыю з рашэннем Польшы, ну нічога там асабліва не каардынуецца, так? Ну, ведаеце, я думаю, што там каардынуецца. Але справа тым, наколькі я зразумеў, у Друскіненкаі сустрэча намеснікаў міністра ўнутраных справаў. І то невядома, ці яна адбылася ўвогуле, то бок няма такой... Нават калі была, узровень міністры ўнутраных справаў і ці іх намеснікі не вырашаюць палітыку. Яны не вырашаюць адкрываць мяжу ці не адкрываць. Яны могуць агучыць такое рашэнне, но это не іх персанальнае рашэнне. Это не той узровень. Палітыка вызначаецца лідарамі краіны. Вось. Я думаю, што каардынацыя ёсць. І каардынацыя, дарэчы, была напрыканцы кастрычніка, калі Туск абвясціў, што мы адкрыем мяжу ў бліжэйшы час. Потым былі его перамовы з Ругінене, прэм'еркай Літвы, і Польша прыпыніла это рашэнне. Ну да, это вот тот ўзровень, на которым прымаюцца такія рашэнні першых асобаў. Паколькі Друскіненкаі зараз сустракаюцца не першыя асобы. Ну і я, дарэчы, бачыў уже рэакцыю дарадцы Ругінене, Дамбровскіса, здаецца, Альгердаса Дамбровскіса. І он уже сказаў, што мы ўдзячны Польше за тое, што яны адклалі сваё рашэнне вот на 2 тыдні. Это нават болей, чым чакалася. Яны здолелі вытрымаць. То есть, ну, Літва ўжо згадзілася з гэтым рашэннем. Літва не будзе скандаліць і казаць, што ай, нам здрадзілі. Не будзе. Ужо як бы... Хаця, ізноў жа, это рашэнне не на самым высокім узроўні, але, я думаю, дарадца прэм'ера не стаў бы рабіць такія заявы, калі б это было ўсё неўзгоднена. Я не думаю, што Літва вельмі рада этому рашэнню. Вот. Але як бы вот учыняць скандал і казаць, што вот Польша не на нашым баку, там этого не будзе. З іншага боку, ёсць даволі такая рэзкая рэакцыя з асацыяцыі перавознікаў Літвы, Ленава. Прэзідэнт заявіў, што вот гэтае рашэнне Польшчы пра адкрыццё памежных пераходаў – гэта удар ніжэй пояса. Гэта была цытата. То бок, все ж таки, калі мы кажам пра тое, што гэтыя рашэнні прымаюцца для грамадзянаў гэтых краінаў, у тым ліку, Туск пра гэта кажа, што для тых, хто жыве пры мяжы, то тут атрымліваецца рэакцыя літоўскіх грамадзянаў даволі рэзкая. Ну, я выбачаюсь, але гаспадар Туск прэм'ер Польшы. Я так... Так, прабачце. Канешне, я кажу пра тое, што у сваю чаргу прэм'ер Туск, прэм'ер Польшы, кажа пра тое, што адкрыццё, которое мае быць у панядзелак, яно зроблена для людзей, якія жывуць у прымежжы, для бізнеса, прадпрымальнікаў. Так. Да, для польскіх. Так, канешне.
Польский бизнес никаких переченняў не выказвае. Літоўскі выказвае. Ну што? Калі літоўскі ўрад прымаў рашэнне пра закрыццё мяжы, ён, напрыклад, не вельмі дбаў пра інтарэсы беларусаў, напрыклад, якія жывуць Беларусі і которым хочацца ездзіць в Літву. Ну, яны сыходзілі з інтарэсаў бяспекі свайго народа, як яны іх бачылі. Ну, гаспадар Туск сыходзіць з інтарэсаў свайго народу. Ну, так бывае, што інтарэсы розных народаў уваходзяць, ну, пэўныя супярэчнасці. Вот. І Літвой все ж таки кіруе не эта асацыяцыя перавозчыкаў, а ўрад. Вот. Але я думаю, што той фактор, пра які вы зараз сказалі, это фактор ціску, но не столькі на польскі ўрад, колькі на літоўскі. Да, літоўскі ўрад знаходзіцца пад ціскам сваіх перавознікаў, свайго бізнесу, які кажа, навошта вы закрылі мяжу. Магчыма, нават задаюць пытанні, я не асочваў, але думаю, што задаюць пытанні, а як вы разлічвалі, калі прымалі рашэнне закрыць мяжу, як вы разлічвалі, што будзе з нашымі фурамі ў Беларусі? Вы разлічвалі, што дыктатар Лукашенко, значит, этот кат, там, я не ведаю, марыянетка Крамля, што ён так ветліва падыдзе к мяжы і скажа, калі ласка, літоўцы езжаю. А калі не? А калі ён будзе сапраўды себе паводзіць как дыктатар? Это было улічана? Ці вы этого не чакалі? Ну так варта было чакаць, што дыктатар будзе весці себе как дыктатар. Зрэшты, пра гэта кажуць і самыя літоўскія ўлады, звяртаючыся да сваіх літоўскіх перавознікаў. Будзем абавязкова сачыць за развіццём гэтай сітуацыі, у тым ліку разам з нашымі аналітыкамі, з Юрыем Дракахрустам, якому дзякуем вялікі за гэтую размову. А цяпер пераносімся ў Кіеў, дзе ўжо чацвёрты раз адбываецца украінска-беларускі форум Астрозскіх. На сувязі наша журналістка, галоўная рэдактарка Белсату Аліна Коўшык. Вітаем, Аліна, і перадаем табе слова з усімі падрабязнасцямі, калі ласка. Добрый вечер, Виталь, добрый вечер, Наста, добрый вечер, шановное господарство з Киеву. Тут праходзіць форум Астрожскіх, які сёння кіпеў палітычнымі эмоцыямі. Мы ведаем, што адносіны паміж Беларусю і Украінай зараз няпростыя. І ў чарговы раз удзельнікі з украінскага боку нам нагадвалі, што Беларусь для украінцаў гэта перадусім суагрэсар. Але разам усе спрабавалі выпрацаваць нейкую парадыгму, якая можа зрушыць адносіны беларусаў і украінцаў наперад. Што можа нам дапамагчы ў гэтым? І тут я зацытую Паўла Латушку, які сёння быў адным з першых спікераў на адкрываючай панелі, якая была ўводная сёння самай раніцы. Ён казаў пра тое, што быццам бы рэч відавочная, але у нас з украінцамі ёсць супольны вораг, і гэта Уладзімір Пуцін. Але у нас ёсць і супольная мэта. Для нас гэта бяспечная, дэмакратычная Беларусь, якая дазволіць Украіне таксама адчуваць сябе ў большай бяспецы і не адчуваць вось гэтага подыху ворага з так званага беларускага балкона. Што для гэтага рабіць? Паводле Паўла Латушкі, украінцы павінны падтрымліваць дэмакратычныя інстытуты беларускіх дэмакратычных сілаў, павінны ўзмацняць санкцыйны ціск, павінны супрацоўнічаць, развіваць грамадскія стасункі, а таксама падтрымліваць все тое, што ідзе супраць Александра Лукашэнкі. А гэта нават той іск, які падала Літва ў міжнародны суд супраць Лукашэнкі за злачынства супраць чалавечнасці. І новая ініцыятыва, з якой выступіла Народнае антыкрызіснае ўпраўленне зараз, гэта збор доказаў за суудзел Александра Лукашэнкі ў агрэсіі супраць Украіны. Цікавая ініцыятыва, будзем сачыць за тым, як яна развіваецца. Падчас форуму я паразмаўляла таксама з Франакам Вечоркам, галоўным дарадцам Святланы Ціханаўскай, і пытала яго тое самае, што патрэбна рабіць беларускім дэмакратычным сілам, каб палепшыць адносіны з Украінай. Давайте паслухаем. У першую чаргу трэба быць заўважнымі, трэба быць рэлевантнымі, трэба дапамагаць Украіне ў яе галоўнай мэце, это перамагчы агрэсіўную Расію.
беларуская дыяспара ўжо ўдзельнічае ў шэрагу ініцыятыву і можна навязваць кантакты з мясцовымі НДА. Ёсць гуманітарныя дабрачынныя фонды, ёсць культурныя ініцыятывы. Вельмі важна працаваць ва універсітэтах, таму што гэтай супрацы стала менш. Пасля агрэсіі беларусаў сталі пад адзін кошык, пад адну грэбенку з расейцамі, а нам трэба вярнуцца ў грамадскую прастору і працаваць не толькі на высокім узроўні, не толькі з офісам Зеленскага, там ці МЗС, ці Верховнай Радай, а працаваць на нізавым узроўні, там, дзе фармуецца стаўленне да беларусаў. Сапраўды трэба працаваць на розных узроўнях, і гэтыя розныя ўзроўні сёння прысутнічалі на форуме астрожскіх. Хацела бы звярнуць вашу увагу на тое, што аднавіла сваю працу місія дэмакратычных сілаў у Кіеве, дзе ёсць новая кіраўніца Святлана Шаціліна, якая казала мне наўпрост пра все тыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларускія грамадзяне сёння ва ўкраіне. А гэта перадусім і самая галоўная праблема з легалізацыяй. Чым і спрабуе займацца цяпер кіраўніца гэтай місіі. Давайте паслухаем пра яе планы на бліжэйшую будучыню. Зараз я разбираюся з питанням легалізації для цивільних і з питанням легалізації для військових. Це стосується двох треків. Один – це банківський, все, що стосується з банківськими картками, і друге – те, що стосується документів. От цим я зараз займаюся, розбираюсь глибоко в цій темі, і мені здається, що один з моментів, який не був врахований, це відсутність єдиного ресурсу, єдиного вікна, в якому була повністю розкладена проста і зрозуміла інформація, як це має відбуватися. Так само, як падкрэслівалі ўдзельнікі форуму, дзеля таго, каб гэтыя праблемы пачалі вырашацца, патрэбна не толькі адзінае вакно, але патрэбная перадусім палітычная воля. І гэтая палітычная воля зараз канцэнтраваная на банкавай у офісе прэзідэнта. Таму спадзяюся, што высновы з гэтага форуму дойдуць таксама і да прэзідэнта Зеленскага і ягоных дарадцаў, у руках якіх, як казалі адны з народных дэпутатаў, могуць вырашыць гэтыя праблемы, з якімі сутыкаюцца беларусы тут ва ўкраіне, цягам аднаго месяцу. Вельмі на гэта разлічваем. Шмат казалася пра тое таксама, што партнёрства паміж Беларусі і Украінай яно мае стратэгічнае значэнне для нашай будучыні, і ўжо зараз трэба закладваць падмурак. На форуме гучала, што было мне вельмі прыемна, беларуская і украінская мова. Мы цудоўна разумеем адзін аднаго без перакладнікаў, і таму вось і Святлана Шаціліна цудоўна размаўляе па-украінску, але, як аказалася, і некаторыя украінскія народныя дэпутаты размаўляюць па-беларуску, але не толькі размаўляюць, таксама ствараюць стратэгію працы Украіны па Беларусі. І пра гэта я паразмаўляла з народным дэпутатам, прадстаўніком фракцыі «За будучыню» Ігорам Гузём. Так што прапаную вам паслухаць гэтую размову. Спадар Ігору, вы пачалі свой выступ на беларускай мове. Чаму вы гэта зрабілі? Калісьці сидзеў на Акрэсціна, вельмі полюбіў беларускую мову. Чытаю па-беларуску. Штовечара некалькі беларускіх сайтах, якія маюць беларускую версію. Вось, але няма практыкі, таму говорю так, але думаю, калісьці будзе час вывучыць і размаўляць вольна па-беларуску. Чаму так важна, каб мы размаўлялі адзін з адным на сваіх родных мовах? Це важливо. Ви знаєте, я вам скажу, що є білоруси, які не знають білоруської мови. Це прикро. У нас є українці, які не знають української мови. Хоча зараз є певний рух в цьому контексті. Тому, як на мене, підтримка білоруської мови і культури – це основа основ для вас, для білорусів, і для нас теж підтримка, тому що це ознака ідентичності. Вы адзін з аўтараў вось гэтай стратэгіі Украіны адносна Беларусі, якую стварылі разам з прадстаўніком па нацабароне Вадзімам Кабальчуком. Якія асноўныя пункты гэтай стратэгіі і ці ёсць нейкія магчымасці для яе рэалізацыі ў дадзеных палітычных умовах? Власне, це стратегія для української влади. Наше бачення – це були декілька бійців полку Каліновського, які або були в полку, або тоді на той час воювали в полку. І ми запропонували своє бачення. Ключова ідея в тому, що з режимом Лукашенка треба боротися. Не можна домовлятися, не варіант там провести стіну, тобто імперія Путіна, імперія Лукашенка повинна впасти. Плюс ми запропонували, як українська влада мала би допомогти білоруському громадству. Тобто, що конкретно? Дивіться, медіа,
У нас немає фактично білоруських медіа, вони є десь в Варшаві, вони є в Вільнюсі, але в Києві їх немає, це важливо. Важливо, щоб були білоруські центри, які об'єднували білоруську еміграцію і робили політичну, культурну роботу і так далі. У нас є декілька ініціатив, так, ініціативних груп, але я не скажу, що це такий центр, де можна розмістити там 200 чоловік, де можна презентувати фільми, постійну ситуацію і так далі. І плюс, щоб ці медіа теж з українського боку доходили до білоруського, власне, читача і глядача. Плюс дуже важливе питання легалізації Білорусі. Воно, на жаль, рухається дуже повільно, і це велика проблема. Я, наприклад, з цим не бачу загрози, що тих декілька десятків тисяч людей білорусів, які є тут, щоб їх легалізувати, дати їм всі можливості, але відслідковувати Службою безпеки якісь, які можуть бути прояви. Ну і ще ряд інших нюансів, наприклад, там по військових, да, щоб ті військові, які пройшли полк Каліновського, ряд інших структур правоохоронних, вони могли навчатися в наших вузах. Вони могли брати участь в закордонних навчаннях і так далі. Тобто, щоб формувати тут військову еліту майбутню для білоруської держави. Гэта вельмі важная ініцыятыва, але мы ведаем, што гэта ўжо 4-й форум астрожскага. Шмат размаўляецца на гэтым форуме. Гэта цудоўная пляцоўка для дыялогу, але мы разумеем, што ў практычным вымярэнні справы не рухаюцца вельмі імкліва. І сёння на сваім выступе вы сказалі, што і фактычна прызналі, што зараз замежная палітыка Украіны вызначаецца банкавай, то бок офісам прэзідэнта. Што можна зрабіць ужо зараз для таго, каб пачало змяняцца стаўленне банкавай да беларусаў, да беларускіх дэмакратычных сил, да білоруських доброахвотників? Ну, треба зустрічатись, треба переконувати. Вони знають, наприклад, позицію нашої депутатської міжфракційного об'єднання в парламенті за демократичну Білорусь. Ми майже там одностійні, що це питання треба зрушити з мертвої точки. Щось робиться. Зараз є законопроект для білоруських доброахвотників, він пройшов перше читання, але динаміка дуже слабка. Ну, але загалом стратегія не змінилась. Стратегія, назвемо її так, на паузі. Ну, якби не бойкот, але таке, знаєте, там, скажімо, ми не активно не допомагаємо білоруській еміграції, білоруській опозиції в розвитку тут, на території України. Я вважаю, що це є проблема. Як вплинути? Ну, мені здається, що ті, хто приймають рішення, вони знають. Знають про вашу позицію, про позицію білорусів, про мою позицію, про позицію багатьох колег, але поки ми позицію Офісу Президента не змогли змінити. Працуем над гэтым далей. Звярніцеся, калі ласка, да беларусаў, якія нас глядзяць багата беларусаў ва ўкраіне, ў Беларусі. Што ім важна сказаць сёння? Важно сказаць, што галоўная моц у імкненні да мэты. Гэта такі выслаў, які мне больш за ўсё в справе боротьбы с режимом, вось он запал в сердце уже давно, такой вот. И я думаю, что потрібно триматися гэтага. І разумець, што і Савецкі Саюз быў знішчаны праз десяткі гадоў. Поэтому нужно бороться. Дякую вам вялікі. Слава Украіне. Жыве Беларусь. Это была Аліна Коўшык з форуму астрожскіх у Киеве. Ну а мы працягваем наш эфір і цяпер да навінаў рэгіёнаў, якія для нас рыхтуюць калегі з выдання БГ Медыа. Жыхарка Менску Дар'я, якая родам з Пінску, паскардзілася ў тыктоку на кошт праезду у маршрутцы ў ейны родны горад. З ейных словаў, 5 гадоў таму білет каштаваў 12 рублёў. А са сніжкавай карткай усяго 8. Цяпер праезд абыходзіцца ў 40 рублёў. І гэта пры тым, што маршруткі тыя ж самыя. Прапануем паслухаць. Цена выросла в 3 раза, даже больше. Больше, чем в 3 раза. Это первое. Второе. У них просто пропали скидочные карты. В какой-то момент они просто поставили всех своих пользователей перед фактом. Скидочные карты исчезают. У меня ее никогда не было, мне не обидно, но у моего мужа была, как бы, знаете, чуть-чуть неприятненько. Ладно. У них постоянно какая-то странная система с этими бонусными накоплениями. Какая-то система существует, но ты никогда ничего не накопишь. Она так сделана, что там нужно чуть ли не 100 поездок отъездить, чтобы тебе какую-то одну подарили, и нужно отъездить их в течение 100 дней. Короче, я не знаю, меня просто бомбит. Либо я чего-то не понимаю очень сильно, либо у них крайне странная система вообще. Здараецца, што такія віды прымушаюць чыноўнікаў лепш займацца сваёй справай.
у апошні дзень кастрычніка жыхарка Берасці апублікавала відэа, у якім распавяла, што ўжо 4-й тыдзень не можа дамагчыся ацяпленню сваёй кватэры. У той час, як у суседзяў батарэі даўно цёплыя. У яе дома холад і ледзяныя сцены. Ролик хутка разышоўся па сетцы, набраў больш за 100 тысяч праглядаў, ну а другі больш за 46 тысяч. Пад ім сотні каментароў. Людзі дзяліліся сваім досведам і падказвалі, куды звяртацца. 4 лістапада жанчына запісала новае відэа, гэтым разам з усмешкаю. Я думаю, что кому-нибудь будет интересно это видео. Отопление мне сегодня дали 4 ноября с утра. Благодаря видео отреагировала администрация города Брест, за что я очень-очень им благодарна. Я очень благодарна комментариям, которые были действительно по делу, не пытались остроумничать, подсказывали инстанции, куда можно обратиться. Что можно делать? Например, про обращение БЕЛ я не знала. Вот. Но самое главное, что сегодня все неполадки были устранены, краны новые на батарее были поставлены, вопросов больше нет, теперь у меня есть отопление. Ну і на гэтым у нас усё. Дзякуем за вашу увагу, падабанні і каментары. Для вас працавалі Анастасія Русецкая і Віталь Бабін. Зычым добрых выходных.